паданняў. І касцюм жамчужына народнага мастацтва, аснову якого складаюць вышытая сарочка, спадніца, гарсет і фартук, тканымі або вышытымі узорамі з чырвона-чорнай пражы. Упрыгожваліся звычайна рукавы, плечы і каўнер. Спадніца была ваўняная ці льняная, адрознівалася разнастайнасцю колераў, а ўзоры клетка ці палоска. Белы льняны фартух каларытам і арнаментам гарманаваў з упрыгожаннем кашулі. Унізе быў аздоблены карункамі. Гарсет, частка святочнага касцюма, выраблялася з такіх тканін, як аксаміт, парча. Яна магла быць чорнага, блакітнага, малінавага колераў, багата упрыгожаная нашыўкамі. Пояс быў тканым, плецяным або вязаным, часцей з багатым зялёна-белым чырвоным колерам. Асаблівае значэнне надавалі абіншчыне таксама галаўным уборам. Галаўны убор дапамагаў адрозніць замужнюю жанчыну ад незамужняй. Дзяўчаты насілі вяночкі, вузкія павязкі-рушнікі, а замужнія жанчыны пакрывалі галаву наміткамі. У выглядзе павязкі-ручніка дапаўняўся касцюм каралямі. Прадметы святочнага і паўсядзённага гардэробаў выраблялі уручную. Чырвоны колер у касцюмах пераважаў і для нашых продкаў меў ахоўную уласцівасць.